Несуцяшальную статыстыку в области папаўняюць зусім не за грані аўтамабіляў у дарожна-транспартных здарэннях, а выпадкі, якія пачынаюцца пад капотам аўтамабіля з-за кароткага замыкання электраправодкі ці няспраўнасці паліўнай сістэмы. Успыхнула ў дарозе зусім не крылаты выраз, а суровая рэальнасць, з якой сутыкаюцца вадзіцелі. У канструкцыі сучасных аўтамабіляў ужыта мноства матэрыялаў, якія гараць вельмі добра. Практычна ўсе элементы салона адносяцца да гаручых, ды і ў маторным адсеку іх мноства. Вядома, лідарам гаручасці з'яўляецца бензін. Маштаб трагедыі можа быць розным. Усё залежыць ад таго, ці зарыентуецца ўладальнік аўто распачаць патрэбныя меры. Мы рекомендуем приобретать первичные средства пожаротушения в специализированных магазинах, где люди, обученные специалисты, и расскажут, как им пользоваться. Потому что многие, как в мультиках «Ну погоди», еще огнетушители переворачивают. Помните, которые были огнетушители щелочные, чтобы пошла реакция. На сегодняшний день это не работает. Еще заострю внимание то, что любая техника, используемая в тушении пожаров, она должна быть сертифицирована на территории Республики Беларусь. Быць бестурботным у такім пытанні, як сродкі бяспекі, ніяк нельга. Сабе даражэй. Ну, зачем мне? Горит он, пускай горит синим пламенем, страховая компания выплатит мне там. Но люди забывают одну простую истину, я тоже привожу в пример, что иногда вопрос стоит в жизни человека. Час да прыезду падраздзяленняў МНС можа стаць вырашальным, а таму менавіта ад дзеянняў вадзіцеля залежыць многае. Самастойнае тушэнне дазваляецца толькі пры пажары на пачатковай стадыі. Обратите внимание на такие факторы, как запах резины или бензина, дым из-под капота. И если вы находитесь в пути, следует обязательно остановиться, включить аварийную сигнализацию, не паниковать. Не следует распахивать капот очень широко, потому что приток кислорода может усилить горение. Достаточно небольшой щели, куда можно вставить раструб огнетушителя и сбить пламя. Если под рукой нет огнетушителя, можно использовать плотную одежду, ткань, песок, брезент и другие материалы. Если же у нас другой вариант развития пожара, он масштабирует, охватывает всю машину, в большей части продвигается, например, к бензобаку. Тогда геройствовать не стоит, потому что может случиться непоправимое, может произойти взрыв. Поэтому в этой ситуации главное обезопасить себя и тех людей, которые находятся рядом, отойти на расстояние. 58 загаранняў аўтамабіляў у вобласці – гэта 8% ад агульнай колькасці пажараў на Брэшчыне. Прычынамі 42 з іх сталі аварыйныя рэжымы працы электрасетак і электраабсталявання. На другім месцы – механічнае разрушэнне вузлоў, дэталяў і агрэгатаў. Таксама ёсць 5 выпадкаў падпалаў і, вядома, па-ранейшым сустракаюцца прыклады безадказнасці вадзіцеляў пры звароце з агнём. Сафія Беражная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».